Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час, калі Марыя, сястра Лазара, прыйшла туды, дзе быў Езус, і ўбачыла яго, яна ўпала да ног ягоных і сказала яму: «Пане, калі б ты быў тут, не памёр бы брат мой». Тады Езус, убачыўшы, што яна плача і што плачуць юдэі, якія прыйшлі разам з ёю, сам глыбока узрушыўся і усхваляваўся, ды сказаў: «Дзе вы паклалі яго?» Яны адказалі: «Пане, ідзі і паглядзі». Езус заплакаў. Юдэі ж казалі: «Глядзі, як ён любіў яго». А некаторыя з іх сказалі: «Ці не мог ён, які адкрыў вочы сляпому, зрабіць, каб і гэты не памёр?» Езус жа ізноў глыбока ўзрушаны ідзе да магілы. «Была ж гэта пячора, і камень ляжаў на ёй», – сказаў Езус: «Адсуньце камень». Сястра памерлага Марта кажа яму: «Пане, ужо смярдзіць, бо 4-й дзень як памёр». Езус сказаў ёй: «Ці не казаў я табе, што калі будзеш верыць, убачыш славу Божую?» Тады адсунулі камень. А Езус узняў вочы ўгару і сказаў: «Ойча, дзякую табе, што ты пачуў мяне. Я ведаў, што ты заўсёды чуеш мяне, але сказаў дзеля натоўпу, які стаіць вакол, каб паверылі, што ты паслаў мяне». І, сказаўшы гэта, крыкнуў моцным голасам: «Лазар, выйдзі вонкі». І выйшаў памерлы з нагамі і рукамі, абвязанымі палатном, а твар ягоны быў абвязаны хусткаю. Кажа ім Езус: «Развяжыце яго і дазвольце яму хадзіць». Тады многія з юдэяў, якія прыйшлі да Марыі і бачылі, што учыніў Езус, паверылі ў яго. Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, сегодня узгадываем наших померлых, адзначаем успамін усіх вернікаў, усіх тых, хто адышоў у вечнасць. У нашай такой традыцыі людской, беларускай традыцыі, мы гэты дзень называем дзядамі, дзяды. І гэта адзін з аспектаў гэтай урачыстасці, гэтага свята. Мы узгадываем тых, хто быў перад намі, нашых блізкіх, асаблівым чынам, родных, знаёмых, усіх, каго мы ведалі. І ведаеце, людскі аспект гэтай урачыстасці, гэтага свята, ён таксама важны. Памяць. Памяць пра тых, хто быў перад намі. Ведаеце, мне заўсёды гэта здзіўляла, як хутка мы здольны, як людзі, як хутка мы здольны забывацца. Як хутка мы забываемся. Не толькі людзей, але ўвогуле, што адбывалася. Вельмі хутка. І вось дзяды і успамін усіх верных памерлых мае нам прыгадаць тыя асобы, тых людзей, якія былі перад намі. Ведаеце, нават вось гэты момант, што мы чытаем іх імёны, іх прозвішчы, вось калі молімся за іх, асабліва ў гэтым часе, да, вось вельмі шмат імёнаў, і іншы бы мог сказаць, ну, навошта там чытаць, можна проста так агульна сказаць, вот, ну, за ўсіх, каго мы вось там хочам узгадаць, і ўсё. Не. Таксама важна
каб вось гэтае імя гэтага чалавека прагучала. Это людскі аспект гэтай урачыстасці. Да, вось, ведаеце, нават я наколькі там памятаю, наколькі арыентуюся, ёсць такая, нават прыдумалі, да, вось тых людзей, які былі рэпрэсіраваныя, да, каб іх узгадаваць, да, чытаючы імёны, і гэта называецца вяртанне імёнаў. Тых, каго хацелі увогуле забыць. І вось іх чытаюць імёны, каб вярнуць гэтыя імёны. І вось па-людскі вельмі важна, каб мы з вамі памяталі тых, хто быў перад намі, нашых бацькоў, дзядоў, блізкіх, родных. Але, мае дарагія, мы, як хрысціяне, не можам спыніцца толькі вось на гэтым. Важна, каб мы з вамі паглядзелі, папробавалі пайсці глыбей, далей. У чым хрысціянскі сэнс сённяшняй урачыстасці? Не толькі ў тым, каб узгадаць памерлых, прыгадаць, вярнуць іх імёны. Не толькі ў гэтым. Гэтая урачыстасць, яна нам прыгадывае, па-першае, вось, такой першы момант. Тое, што смерць можа нас пужаць, выклікаць у нас жах. Але мы, як хрысціяне, пакліканыя да таго, каб пераступіць праз гэта і адкрыць для сябе тую праўду, што смерць прынясе ў нашае жыццё, як это не парадаксальна прагучыць, радасць. Мы ў гэта верым. Ясна, што ніхто з нас не выкінець вось гэтыя людскія перажыванні, бо мы ўсе баімся. Я таксама баюсь смерці. І я толькі спадзяюся, што мне хопіць веры пераступіць праз гэты парог, падыходзіць да гэтага з радасцю, з чаканнем таго, што Бог мне дасць штосьці больш прыемнае і радаснае, чым тое, што я маю сёння. Гэта наша вера. І таму ў нейкім сэнсе, калі мы сёння узгадваем нашых блізкіх, тых, хто адышоў, па-хрысціянскі ёсць такі момант, што мы можам за іх радавацца. Бо яны, калі маем такую надзею, а можа нават і ўпэўненасць, што яны ўжо ў небе. Калі не маем, асаблівым чынам молімся за іх, каб яны да гэтай радасці Божага валадарства дайшлі. Ведаеце, пра вось такую хрысціянскую радасць са смерці ёсць адно такое сведчанне святара, манаха, які жыў у вялікім кляштары, і ён распавядаў такую гісторыю. Ён тады толькі прыйшоў у кляштар, быў маладым, і іх жыло каля 40 братоў у манастыры. І адзін са старэйшых братоў, ён ужо быў пры смерці, і ўсе разумелі, што хутка ён памрэ, і чакалі гэтага. І вось калі надышоў той момант, калі гэты старэйшы сабрат памёр, то першае, што зрабілі іншыя манахі, іншыя браты, яны прыйшлі да яго ў пакой, і ўсе разам спачатку памаліліся за яго. Адмовілі ружанец, памаліліся, а пазней іх настаяцель запрасіў усіх братоў. Ведаеце, у кляштарах ёсць такі пакой, звычайна робіцца, як это вам перакласці, што это такое? Как у наших квартирах зал, да? Там, дзе мы сустракаемся, дзе мы можам пабыць разам, да, вось, там, ведаю, телевізор паглядзець, там, паразмаўляць, такі спецыяльны пакой заўсёды ёсць, да? І вось настаяцель усіх братоў, вось пасля смерці гэтага старэйшага айца запрасіў у гэты пакой, дастаў бутэлькі віна, наліў усім братам і сказаў: мы п'ём сёння за гэтага нашага сабрата і радуемся. Канешне, у нашай традыцыі вы можете сказаць: у нас тоже на могілках людзі п'юць. Ясна, што это не пра гэта. Віно, оно заўсёды было і з'яўляецца сімвалам радасці. І вось браты, этот настоятель запрасіў сваіх братоў да радасці, каб радавацца з таго, што іх сабрат адышоў да Бога. Все было добра.
да поўнага моманту, калі ў гэты кляштар, такая працэдура, калі хтосьці памірае, то павінны прыехаць врачы, сцвердзіць смерць. Калі прыехалі гэтыя лекары, калі убачылі, што ёсць памерла, усе сидзяць з бокалами, на один из них сказал: неужели он такой плохой был, что вы так радуетесь, что он наконец помер? Звычайны чалавек нават не змог это зразумець. Штосьці ў гэтым ёсць. Прашу вас, толькі зразумейце добра гэтую гісторыю. Гэта гісторыя не пра тое, што надо дапіць, калі хтосьці памрэ. Але вось момант перажывання смерці. Ёсць момант на жаль, на перажыванне разлукі, момант на малітву за гэтага чалавека, за ягоную душу і момант радасці. Вось хрысціянская, вера хрысціянская, она звязана. Смерць у нашым перажыванні веры, она так выглядае. Вось важна адкрыць гэтую радасць з таго, што вось хтосьці адышоў, і мы маем надзею, дойдзе альбо ўжо дайшоў да Божага валадарства, радуецца разам з Богам. Апошняя рэч, пра якую таксама сёння хачу з вами пагаварыць, она звязана з сённяшнім Евангеліем. Мы сёння з вами пачулі на гэтай святой імшы Евангелію, якое распавядае пра уваскрашэнне Лазара. І там таксама, паглядзіце, ёсць момант, калі Хрысту толькі сказалі пра смерць ягонага сябра Лазара. І што робіць Христос? Ён настолькі узрушваецца, што ажно плачыць, перажывае смерць. Все іншыя, которые убачылі, сказалі: паглядзіце, як ён яго любіў. Але далей, што робіць Христос? Ідзе да магілы. Ідзе, каб памаліцца за свайго сябра. Але робіць штосьці яшчэ большае. Не проста моліцца, а просячы айца, звяртаючыся да айца, просіць, каб ён вярнуў Лазара, уваскрасіў. І Лазар выходзіць з магілы. І тыя, якія бачаць гэта, яны перажываюць радасць. Ён вярнуўся да жыцця. Паглядзіце, таксама гэта ўпісана ў гэтую гісторыю. Але, дарагі мае, пра што хацеў бы сказаць? Пра некалькі словаў, якімі сканчваецца сённяшняе Евангелие. А менавіта, калі пасля уваскрашэння Лазар выходзіць з магілы, неяк там выходзіць, што кажа Христос? Христос, бачачы яго, кажа: развяжыце яго і дазвольце яму хадзіць. Гэтыя словы тлумачацца тым, што габрэйская традыцыя пахавання была такая, што хавалі не ў труне, так як мы з вами прызвычаіліся, а закручвалі ў палотны. І вось гэты Лазар, выходзячы неяк там з магілы, он не мог двигацца, што быў звязаны, закручаны нейкі там матэрыял. І Христос кажа: развяжыце яго. Мае дарагія, гэта вельмі сімвалічныя словы. Гэтыя словы мы можам сёння ўзяць да сябе. Паглядзіце, калі мы з вами молімся за нашых памерлых, так як я казаў, мы ў першую чаргу узгадываем іх, прыгадываем, молімся за іх. Але што яшчэ важна зрабіць для чалавека, які адышоў у вечнасць? Прабачыць. Бо ёсць такія моманты, калі нам лёгка, не лёгка адпускаць чалавека, але мы адыходзіць чалавек, і мы сапраўды сумуем. Але згадзіцеся, мае дарагія, што ёсць такі момант, калі чалавек адыходзіць, і мы радуемся, але не хрысціянскай радасцю, а радуемся там, што наконец-то, урэшце рэшт. Бо столькі зла я выцерпеў ад гэтага чалавека. Канешне, мы, можа, гэта не заўсёды паказваем і не ўсім паказваем. Але вось гэтыя моманты, якія застаюцца паміж намі, калі чалавек адыходзіць, якія жывуць у нашым сэрцы. Вось гэта зло, якое засталося, паследстві гэтага зла, гэта боль, які мы носім.
гэтай прэтэнзіі да гэтага чалавека. І што азначае, вось, калі так можна парафразіраваць гэтыя словы Хрыста, развяжыце Лазара, ён кажа. Гэта зварот таксама да кожнага з нас. Развяжы і адпусці тое зло, тую віну, якая засталася пасля чалавека, які адышоў у вечнасць. І гэта непроста. І гэта таксама не справа аднаго дня, аднаго моманту. Што от раз я ўзял і прабачыў. І ведаеце, не аднойчы вось тое, што мы ідзем на могілкі, ідзем на магілы, прыходзячы на магілы людзей, якія нам былі непрыемныя, цяжкія. Таксама важна, каб на гэтай магіле мы маліліся аб ласку прабачэння. Ведаеце, мы ў хрысціянскай традыцыі, у касцёле каталіцкім, мы захоўваем веру ў тое, што пасля нашай смерці наступіць момант уваскрашэння і суда, калі Бог будзе вырашаць, хто куды направіцца. Але мы таксама верым у тое, што ёсць такі стан чалавечай душы, які мы акрэсліваем, называючы чысцец. Што гэта такі момант, не момант, але вось такі стан, калі душа чалавечая, так, яна ідзе на ўратаванне, але трэба яшчэ яе как бы ачысціць до конца. І па-рознаму мы гэта пробуем уяўляць, па-рознаму мы вось там з Бібліі неяк шукаем, як гэта апісваецца. Але, ведаеце, тое, што вельмі часта паўтараецца ў гэтых апісаннях чыстца, гэта тое, што хутчэй за ўсё табе трэба будзе адказаць за кожны свой грэх. Не проста адказаць, прызнацца да яго. Ведаеце, некаторыя каментатары, ясна, што гэта уяўленне, але вось яны так гэта уяўляюць. Што гэта такое чысціць? Вось уявіце, што Бог будзе па чарзе ставіць перад табой чалавека, якога ты падмануў, здрадзіў, якому ты зрабіў нейкае зло. Кожнага. От паставіць перад табой, табе трэба будзе яму ў вочы сказаць: прабач мяне, я цябе здрадзіў. Прабач мяне, я падмануў цябе. Я украл у цябе. Я забіў цябе. Гэта так апісваюць. Ясна, што гэта не вынікае са Святога Пісання, але каб нам уявіць, што гэта такое. Вось гэта можа быць штосьці падобнае. Так вось, ведаеце, я думаю, што важна, каб мы, якія яшчэ жывем, папробавалі уявіць гэтую сітуацыю таго чалавека, які адышоў у вечнасць, і, магчыма, ёсць у чыстцы. І паспрабаваць яму вось тое зло, якое ён мне ўчыніў, прабачыць ужо цяпер. І гэта, ведаеце, гэта вялікае заданне. Мне здаецца, што гэта заданне якраз такі на сённяшні дзень, на дзень успаміну ўсіх памерлых верных. Не проста памяць, не проста узгадаць і прачытаць імя, каб ксёндз прачытаў імя майго блізкага, каб яно прагучала вось у касцёле. Гэта важна, але гэта не ўсё. І сённяшні дзень это дзень, які нас пытае, ці мы з вами адпусцілі всю тую віну, якую панеслі ў магілу нашыя блізкія, іншыя людзі, тыя, хто адышоў у вечнасць. Ці мы гатовыя ім адпусціць, развязаць іх. Так, як вось Христос кажа пра Лазара: развяжыце яго і дазвольце яму хадзіць. Вось бачыце, я думаю, што сённяшні дзень гэта дзень не толькі пра памерлых, але і пра нас з вами, пра нашае сэрца, пра тое, што мы носім у сэрцах у адносінах да тых, хто адышоў, да тых, хто памёр.